Прывітанне, сябры, слава Ісусу Христу! Тэма нашага сённяшняга падкаста – асабістае малітоўнае правіла. Што гэта такое і навошта яно патрэбнае? Як яго скласці і як ім маліцца? На гэтыя і іншыя пытанні паспрабую адказаць сёння я, отец Андрэй Буйніч. Прысвячаю гэты падкаст сваёй сям'і, маім дзецям, а асабліва жонцы Алёне, без падтрымкі якой ніякіх падкастаў увогуле б не было. Як вынікае з назвы, малітоўнае правіла – гэта пэўны абавязак, адказнасць. І гэта сапраўды так. Падобна да таго, як спартовец хоча дасягнуць вынікаў у сваім відзе спорту, і таму мусіць адказна прытрымлівацца дысцыпліны, рэгулярных трэніровак, раскладу дня, а нават часта і асаблівай дыеты, гэтак і ў хрысціянскім жыцці нам патрэбныя духоўныя трэніроўкі і дысцыпліна. Толькі тады мы зможам дасягнуць галоўнай мэты глыбокіх узаемаадносінаў з нашым Господам, Ісусам Христом і ўваходу у яго нябеснае валадарства. Калі чалавек толькі сустракае ў сваім жыцці Господа, то натуральна хоча як мага хутчэй навучыцца маліцца. Мы ведаем, што малітва – гэта размова з Богам, але не заўсёды відавочна, як гэту размову весці. Давайце падыдзем у нашым падкасці да пытання малітвы і малітоўнага правіла з пункту гледжання пачаткоўца, неафіта. З метадалагічнага пункту гледжання, як мне падаецца, будзе правільна, калі такая асоба пачне з чытання пэўных малітваў з малітоўніка, або інакш кажучы, з малітваслоўя. Такі падыход на нашых землях быў запачаткаваны яшчэ вялікім асветнікам і нашым земляком Францішкам Скарынам, які ў 1522 годзе выдаў малую падарожную кніжку. Гэта быў адзін з першых друкаваных малітоўнікаў на нашай зямлі, які стаў сапраўдным прататыпам сучасных малітоўнікаў. Дзеля справядлівасці трэба адзначыць, што малая падарожная кніжка не ўтрымлівала ранішніх і вячэрніх малітваў у тым выглядзе, як мы знаходзім іх у сучасных малітоўніках. Гэта была хутчэй адаптацыя царкоўных службаў для хатняга карыстання. Але прынцып і мэта заставаліся тыя ж. Францішак Скарына хацеў, каб кожны жадаючы мог навучыцца малітве, карыстаючыся богаслужбовым вопытам царквы. Памятаю, калі я ўпершыню трапіў у парафію Маці Божай нястомнай дапамогі, айцец Ян Матусевіч падарыў мне свежавыдадзены малітоўнік «Цябе, Бога, хвалім». У ім былі сабраныя ранішнія і вячэрнія малітвы. Уласна з гэтага, або амаль з гэтага і пачалася мая прыгода з малітоўным правілам. Малітоўнае правіла найпрасцей можна акрэсліць як паслядоўнасць пэўных малітваў, якімі чалавек моліцца ў акрэслены час. Мы можам таксама казаць і пра царкоўнае малітоўнае правіла, якое ўключае ў сябе цэлы цыкл богаслужэнняў. У больш шырокім сэнсе асабістае малітоўнае правіла можа ўключаць не толькі малітвы, але і іншыя пабожныя практыкі – чытанне і разважанне святога пісання, чытанне псалтыра, рахунак сумлення, пэўны час знаходжання ў Божай прысутнасці. Калі пачатковец звернецца да малітоўніка і пазнаёміцца з ранішнімі і вячэрнімі малітвамі, ён хутка заўважыць, што іх пачатак і заканчэнне вельмі падобныя. Гэта так званыя звычайны пачатак і звычайнае заканчэнне. Яны паходзяць з царкоўных богаслужэнняў
і складаюцца з найбольш часта ўжываных малітваў. Звычайны пачатак уключае знак крыжа са словамі ў імя Айца і Сына і Святога Духа, малітву да Святога Духа, Уладару Нябесны, Трысвятое, малітвы да Святой Троіцы і Ойча наш. Звычайнае заканчэнне складаецца з малітвы да Багародзіцы «Дастойна ёсць», малога славаслоўя, слава Айцу і Сыну і Святому Духу, патройнага звароту да Хрыста, Господи змілуйся, і кароткага водпусту. Гэта завяршальная малітва, якая падсумоўвае увесь цыкл малітваў на дадзены час. Звычайны пачатак і заканчэнне – гэта нібы духоўныя рамкі малітвы. Іх знаёмыя тэксты з цягам часу дапамагаюць нам хутчэй увайсці ў малітоўны настрой і захаваць яго да самага канца. Паміж звычайным пачаткам і звычайным заканчэннем знаходзяцца іншыя малітвы, але сёння мы не будзем на іх засяроджваць увагу. Калі вы пачатковец, раю пачаць сваё малітоўнае правіла з простага кроку. Раніцай і ўвечары адбудоўваць рамкі правіла, чытаючы менавіта малітвы са звычайнага пачатку і звычайнага заканчэння. Такая практыка чытання малітваў па малітоўніку называецца малітваслоўем. Магчыма, на пачатку вам будзе складана прывыкнуць памятаць пра свой час малітвы. Не трэба сябе за гэта дакараць, але варта настойліва спрабаваць укараніць гэтую практыку ў сваім жыцці. Каб зрабіць гэта лягчэй, варта прывязваць малітву да штодзённых справаў. Напрыклад, вырашыць для сябе: я заўсёды малюся перад сняданнем і ніколі не кладуся спаць, пакуль не прачытаю вызначаныя малітвы. Таксама вельмі дапамагаюць кароткія мікрамалітвы, звязаныя з абуджэннем і сном. Калі вы прачнуліся і паставілі ногі на падлогу, зрабіце знак крыжа і прамоўце: у імя Айца і Сына і Святога Духа. Амін. Калі кладзецеся спаць, прачытайце кароткую малітву, напрыклад, гэтую: «У рукі Твае, Господзе, Ісусе Хрысце, Божа мой, аддаю дух мой. Ты ж мяне блаславі, змілуйся надо мною і даруй мне жыццё вечнае. Амін». Я толькі што параіў пачаткоўцам пачаць маліцца звычайным пачаткам і заканчэннем. І мне здаецца, што гэтая парада падыдзе большасці людзей. Аднак важна падкрэсліць, няма адзінага стандарту для ўсіх пачаткоўцаў. Малітоўнае ж правіла заўсёды павінна быць пасільным і жывым, а не быць цяжкім абавязкам. Сам Господ Ісус Христос навучыў сваіх вучняў толькі адной малітве – «Ойча наш». Гэта значыць, што і адной гэтай малітвы дастаткова, каб пачаць сапраўдны дыялог з Богам. Таму, калі вам складана, зрабіце сабе мінімальнае правіла: раніцай пасля абуджэння і ўвечары перад сном маліцеся малітвай «Ойча наш». Гэта будзе ваш першы крок, з якога можна пачынаць будаваць штодзённую звычку малітвы. Наступным крокам будзе дадаць да яго малітву «Багародзіца Дзева, радуйся». Менавіта з гэтых двух малітваў складаецца правіла, якое прыпісваецца Серафіму Сароўскаму і якім ён заклікаў маліцца тых, хто па нейкіх прычынах не мае зусім часу на малітву. Чарговай малітвай, якую варта далучыць да правіла пачаткоўца, будзе веру ў адзінага Бога. Змест гэтай малітвы – вызнанне нашай веры. Ёй варта маліцца і разважаць над яе зместам, асабліва неафітам. Дарэчы, у падобным выглядзе малітоўнае правіла
Існуе і ў рыма-каталіцкай традыцыі і называецца выдатным беларускім словам «пацеры». Слова «пацеры» паходзіць ад лацінскай назвы «патер ностер» – «ойча наш». Калі пасля пэўнага часу практыкі вы адчуеце, што простага правіла ўжо недастаткова, можна паступова яго змяняць, нешта дадаваць або, наадварот, скарачаць. Малітва не павінна быць цяжарам, а дапамогай на шляху да Бога. Першым натуральным крокам пашырэння правіла будзе дадаванне чытання Евангелля. Бо менавіта Божае Слово акрэслівае нашу тоеснасць як хрысціянаў і з'яўляецца асновай і крыніцай усяго хрысціянскага жыцця. Паступова можна далучаць і іншыя духоўныя практыкі, але пачынаць заўсёды варта з таго, што нас наўпрост знаёміць з Хрыстом. Калі вы ўжо вызначыліся з малітвамі і іх колькасцю, варта звярнуць увагу на 3 важныя рэчы: месца малітвы, паставу цела і спосаб чытання. Калі дазваляюць умовы, зрабіце сабе невялікі малітоўны куток. Зусім не абавязкова ставіць у ім цэлы іканастас. Дастаткова будзе іконы Хрыста, Багародзіцы або распяцця на паліцы ці на століку. Ікону можна упрыгожыць беларускім ручніком-набожнікам. Калі ёсць магчымасць, пастаўце лампадку або свечку. Сэнс у тым, каб стварыць малітоўную атмасферу мінімальнымі высілкамі. Калі ж такой магчымасці няма, напрыклад, вы жывяце ў інтэрнаце, то дастаткова будзе проста трымаць у руках малітоўнік. Падчас малітвы лепш стаяць перад іконай у сваім кутку, альбо тварам на ўсход, альбо проста знайсці зручнае месца ў пакоі, дзе вам не будуць перашкаджаць. Зрабіце знак крыжа і пачынайце чытаць малітвы ў голас, але не гучна. Асабліва пачаткоўцам варта хаця б на пэўны час чытаць малітвы менавіта ў голас. Гэта дапамагае трымаць увагу і ўвайсці ў рытм малітвы. Чытанне ў голас, таксама як і знак крыжа ці паклоны, гэта форма малітвы целам. Уключаючы ў малітву сваё цела, мы намагаемся ахапіць ёю усю асобу. Падчас богаслужэння самым частым малітоўным жэстам з'яўляецца знак крыжа разам з паясным паклонам. Звычайна ён суправаджаецца малым славаслоўем: слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Знак крыжа і паклон робяцца таксама падчас іншых малітваў, напрыклад, пры пакланенні крыжу ці ў малітве Ахрэма Сірына. Чытанне ў голас і паклоны надаюць малітве рытм і тэмп, дапамагаюць заангажавацца ў яе ўсёй нашай істотай. Вось чаму я асабліва заахвочваю пачаткоўцаў выкарыстоўваць малітву цела і ў асабістым малітоўным правіле. У нашай практыцы малітваслоўя існуе вельмі важны працэс, які называецца інтэрыярызацыяй. Гэта ўнутранае прысвойванне сабе знешніх зместаў. Што гэта значыць? Часам здараецца, што нам вельмі падабаецца нейкая ідэя, і мы пачынаем яе смакаваць, мы ёю прасякаемся, і яна становіцца часткаю нас. Мы нават пачынаем думаць, што гэта была нашая уласная думка. Падобным жа чынам нам трэба свядома працаваць з тэкстамі малітваў. Мы хочам, каб словы старажытных аўтараў паступова рабіліся нашымі уласнымі словамі перад Богам, каб яны ўваходзілі ў сэрца
і рабіліся часткаю нашай рэчаіснасці. Напрыклад, калі мы молімся «Ойчэ наш», спачатку гэта можа быць проста знаёмы нам тэкст з малітоўніка, але з цягам часу мы пачынаем адчуваць, Бог сапраўды ёсць нашым айцом, мы вучымся давяраць яму, і зварот гэтай малітвы пачынае адгукацца у канкрэтных сітуацыях нашага жыцця. Так чужыя словы становяцца нашымі асабістымі. Інтэрыярызацыя – гэта шлях ад чужых слоў да асабістага вопыту. Гэта адбываецца не толькі праз паўтарэнне, але і праз разважанне над зместам малітваў. Калі мы ўдумліва спыняемся на словах, прымяраем іх да свайго жыцця, яны перастаюць быць чужымі і пачынаюць жыць у нас. Гэта як дарога. Спачатку мы ідзем па чужых слядах, але паступова пакідаем свае. Таму не бойцеся карыстацца малітоўнікам і не думайце, што, чытаючы чужыя тэксты, вы не шчырыя. Наадварот, праз гэтыя словы царква вучыць нас гаварыць з Богам, пакуль мы самі не навучымся адкрыта выказваць перад ім тое, што сапраўды жыве ў нашым сэрцы. Хачу сказаць некалькі словаў пра пасткі, у якія часта трапляюць пачаткоўцы. Першая і самая распаўсюджаная памылка – на хвалі энтузіазму вырашыць чытаць вельмі шмат малітваў. Энтузіазм хутка праходзіць, а разам з ім знікае і сіла трымацца такога правіла. У выніку чалавек застаецца расчараваны і малітвай, бо чакаў ад яе іншага, і самім сабой, бо не змог заставацца верным свайму рашэнню. Тут дзейнічае просты прынцып – лепш-менш, але рэгулярна. Другая памылка – механічнае вычытванне тэкстаў без разумення і ўвагі. У такім выпадку добрым лекам будзе ўзяць некалькі хвілін, каб спыніцца і разважыць словы малітвы, зрабіць іх сваімі на шляху інтэрыярызацыі. Трэцяя памылка – адкладаць малітву на потым. Звычайна гэта заканчваецца тым, што чалавек наогул не моліцца. Лепш мець кароткае правіла, але маліцца рэгулярна і своечасова. Чацвёртая памылка – параўноўваць сябе з іншымі. Кожны чалавек мае свой шлях і свой рытм духоўнага жыцця. Малітоўнае правіла – гэта не спаборніцтва, але асабістая сустрэча з Богам. Усе гэтыя цяжкасці натуральныя і ў нейкі момант закранаюць кожнага. Галоўнае – не спыняцца і не расчароўвацца. Лепей зрабіць маленькі крок, чым зусім не рушыць наперад. Бо ў малітве не існуе правалаў. Кожная шчырая спроба – гэта ўжо крок насустрач Богу. Сябры, мы разглядалі малітоўнае правіла, у аснове якога стаіць малітваслоўе, паслядоўнасць абраных малітваў, якія чытаюцца звычайна з малітоўніка. Дзякуючы правілу мы выпрацоўваем навыкі, неабходныя для духоўнага жыцця. Гэта здольнасць засяроджвацца, аналізаваць важныя для нас зместы і ўваходзіць у рытм асэнсаванай духоўнай практыкі. Аднак малітоўнае правіла не мусіць складацца выключна з малітваслоўя. Ёсць і іншыя формы, якія могуць стаць яго дадаткам ці замяніць яго. Напрыклад, існуе правіла святога Пахома Вялікага, якое складаецца са звычайнага пачатку, звычайнага заканчэння і 300 ісусавых малітваў пасярэдзіне. У заходняй традыцыі ёсць практыка лексіо дівіна,
малітоўнага чытання святога пісання. Таксама можна карыстацца ружанцам, чытаннем псалтыра, рахункам сумлення і іншымі практыкамі. Такім чынам, малітоўнае правіла – гэта гібкая сістэма, якая можа мець розныя формы, але заўсёды вядзе нас да галоўнага, да сустрэчы з жывым Богам. Дарагія сябры, мы сёння на прыкладзе малітваслоўя паразважалі пра тое, што такое асабістае малітоўнае правіла і навошта яно патрэбнае. Мы ўбачылі, што гэта не проста набор малітваў, але духоўная дысцыпліна, якая дапамагае нам штодня уваходзіць у Божую прысутнасць. Кожны можа пачаць з самага простага, са звычайнага пачатку і звычайнага заканчэння, або нават толькі з адной малітвы «Ойча наш». Важна не тое, колькі вы моліцеся, а каб гэта было рэгулярна, з увагай і ад шчырага сэрца. Паступова правіла можа пашырацца праз разважанне малітваў, праз малітву ўласнымі словамі, праз уключэнне іншых духоўных практык, такіх як малітоўнае чытанне Евангелля. Няма аднаго стандарту для ўсіх. Кожны будуе сваё правіла разам з Богам у кантэксце жыцця ў царкве. Але мэта заўсёды адна – каб малітва станавілася жывой сувяззю з Господам Ісусам. На маім YouTube-канале Андрэй Буйніч вы знойдзеце іншыя урокі пра Ісусаву малітву, ружанец і малітоўнае чытанне святога пісання. Спасылкі будуць у апісанні падкаста. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, ды у вас ёсць магчымасць, вы можаце пачаставаць мяне кавай праз сервіс Buy Me a Coffee. Удзячны вам за кожную дапамогу, лайк ды рэкамендацыю сваім сябрам. З вамі быў отец Андрэй Буйніч. Да хуткай сустрэчы. Слава Ісусу Христу!